А можна якім-небудзь чынам павялічваць гэтыя фоткі? Ці гэта ўсё, што мы маем? Просто у першага ж я не пазнаю уже. Першыя адразу выбітнейшыя прадстаўнікі, канешне. Ну, тут далей, безумоўна, ідуць выбітнейшыя, а вось гэта хто, я не вельмі разумею. Адамовіч, я не ведаю, хто гэта. Хай гэта будзе потрапіў, таму што я яго просто не ведаю. Святлана Алексеевич, Нобелевская лаўрэатка Беларусі у літаратуры. Права рэваншы, гэта ты пра Алексеевич? Ніхуя сабе, я думаў, яна савецкая залупа, а вось як апыняецца. Не патрапіў, не патрапіў. Так, ну, насамрэч, ён любіць рот зашываць, гэта праўда. А праўда пра што? Карацей кажучы, я лічу, што ну вось гэта, канешне, не агентура. Давайте як бы мы на сённяшні стрым такое размеркаванне прымем, што агентурай мы называем не ўсіх тых, хто нам не падабаецца. Давайте агентурай будзем называць сапраўды тых людзей, якія неяк былі звязаныя з спецслужбамі альбо прасоўваюць відавочныя наратывы, пры гэтым знаходзячыся на нейкай кіруючай уплывовай пасадзе. Наратывы прарасейскія, пра лукашэнкаўскія і так далей. Таму у агентуры не магу я Алексеевич запісаць, нягледзячы на тое, што фактычна яна да нядаўняга часу прытрымлівалася поглядаў, блядь, Арыстовіча, нахуй. Вось, таму яна не хатаскрай, канешне, і несвядомы. Тут я не магу яе кудысьці у гэтай катэгорыі накіраваць. Таму я думаю, яна ў нас у маргінезе хай пабудзе. Расійскамоўная агентура. Не, расійскамоўныя у нас будуць, я думаю, альбо ў маргінезе, альбо ў хатаскраі. Так бачу. Наступная кандыдатка. Хто гэта, блядь? Блядь, навошта вы два здымкі Алексеевича ставілі ў тэст, вы ёбнутыя? Ты можаш змяніць месца катэгорыю там стрэлачкамі, а на ніч. Я не хочу нічога змяняць, ты ёбнуты, блядь. Ты ебанутая. Мы ватерлист гуляем. Можа у гугле пошук на фото. Наколькі я ведаю, Google цяпер пазбавіўся гэтай магчымасці, цяпер там немагчыма шукаць людзей па здымках, менавіта твары. Прынамсі, калі я спрабаваў гэта рабіць, у мяне не атрымлівалася. Вось, ну я не ведаю, гэта проста другі здымак Алексеевича в мяне троліць. Гэта маргінез у нас. Текс. Ну, наступную постаць немагчыма не ведаць. ВХРС, усёй Беларусі і суседніх краінаў, Польшчы там. Вядомы палітычны дзеяч. Пан Шаўроў. Ось. Галоўны апанент руху беларускіх нацыяналістаў. На агентуру не цягне. На маргінез таксама, ён увогуле ж беларускамоўны. Пан Азіят. Пан Азіят. Пан Беларус. Пан Беларус. І не хатаскрай, ён увогуле такі досыць актыўны, улічваючы, што яго там
2,5 подписчики у Телезе, и он пишет просто не на 50 сторонок. Лишит, что это будет хтосьці читать. Я, до речі, хочу его на стрим покликать. Тому он будет у нас у национальных людях сидеть. Так, Падпалыч. Так само вядомая асоба, але магчыма, я кагосьці расчарую, гэта просто чыстая агентура. У прынцыпе, як і Халезін. Халезін, дарэчы, на інтэрв'ю нават распавядаў, як яго КДБ вербавала. Цір не бачна верхні. Окей. Так. Музыка перервалась, секундочку. А, не, все нормально. Все нормально. Экс. Теперь все добро повинно быть бачно. Я просто вам здымки показывал, то, что унизе. Азару это у нас агентура, відавочна. Бабарыка... Ведаеце што? Ну, з аднаго боку не хочацца чалавека ў адзін шэраг з Латушкай, Халезіным, Азаровым ставіць. Що ж такі он у турме сядзіць. Таму я думаю, ён у нас тут застанецца ў маргінезе. Ну, наколькі б хуёва я не ставіўся да Бабарыкі, ён не заслугоўвае настолькі хуёвай, настолькі нізкай пазіцыі ў нашым терлісце. Лепей не ведаць, хто гэта, калі хочаш застацца з вушамі. А, гэта вы пра Шаўрова. Подписывайтесь на его соцсетки. Я не подписан на неводное. Я вот твар шаленый. Ты шо, блядь? Так, это сын Трампа, блядь? Не ведаю, хай будзе свядомы. Ой, а як яго звалі? Гэта... Есть два чалавекі з... Ну, насамрэч тры, вось з падобным прычасонам. Ось, першы гэта Зянон Пазняк. Другі, па-мойму, гэта... Блядь, Шэлік, з якім яны яшчэ галадоўку ладзілі ў 90-е. А вось гэта... Хто гэта, блядь? Вось вельмі знаёмае такое аблічча. Баршчэўскі. Перельман. Ну, Перельман гэта у нас ідзе у нас все ж таки ў нацыянальныя людзі. Так, гэта у нас зноў ж таки лаўрэат. Наколькі я памятаю. Як яго клікалі-то? Блять, як яго прозвішча? Бяляцкі, вось, правильно, мне подказваюць у чаце. Это Бяляцкі, на Бяляцкі, гэта вядома. Найвышэйшая у нас будзе пазіцыя. О, Юры Беленькі. Вось гэта чалавек, які... з якім мне ніколі не параўнацца у падсмоктванні Зянона Станіславовича. Юры Беленькі. Таму я ўсё ж таки павінен яго ў нацыянальныя запісаць. Тэкс. Як яе там на пространі... На просрані, як яе назвалі? Любімы беларускі палітык. Залупа ёбаная, ці як там было? А гэта у нас пойдзе у агентуру. Хаця яна ж, здаецца, не агентура, яна просто шчырая. Яна нават не лукашыстская, яна такая... Пуцінка ждун, насамрэч.
Ам, Хата з краю пустуе. Ну вось. Мне здаецца, я пакуль не бачыў тут менавіта хатаскрайнікаў, усе такія актыўныя грамадзяне. І тут хтосьці ёсць, хто мог бы пасаваць увогуле на хатаскрайніка. Ну вось гэты чэлік выглядае, нібыта ён не вельмі актыўны палітычны. Хаця... Вітаю, жадаю прыемнага стрыму, што я прапусціў і што адбываецца. Мы фармуем тир-ліст беларускай палітыкі у рэальным часе. І у нас ёсць праблема, што я не ведаю, каго ў хатаскрай накіраваць. Ну, мабыць, мы потым бліжэй там пад канец пачнем перагрупоўку такую пэўную. Так, дарэчы, я ўсім сабраўшымся нагадваю, што трэба падпісвацца на іншыя соцсеткі. На YouTube, на Телегу, на Інсту. Ну вось, далучайцеся да Discord серваку. У нас там асноўная камунікацыя з аўдыторыяй. Ёсць галасавыя конфы ў тым ліку. Падпісвайцеся на Patreon таксама, там у мяне з'явіўся першы падпісант. На Патрэоне захоўваюцца запісы стрымоў, вось, таму што Twitch іх не трымае больш за тыдзень. І за $1 у месяц вы можаце доступ да гэтых запісаў атрымаць. Можа, кандыдаты спойлеры пасуюць да хатаскраю, а не да агентуры? Спрэчнае пытанне. Я не фармаваў гэтыя катэгорыі. Мабыць, мне аўтары тир-лісту падкажуць тут зараз, што яны мелі на ўвазе пад хатаскраямі. Наступна я не ведаю, хто гэта. Пойдзе ў патрапіў. Валерыя Цапкала. Вераніка. Так. Нейтрал, як хочаш, так і трактую, сімпо, окей. Вераніка Цапкала, насамрэч, гэта адна з постацяў беларускай палітыкі, якая была закэнселеная просто праз тое, што яна крытыкавала Святлану Ціхановскую, насамрэч. Там іншай ніякай прычыны няма, гэта як з Вольгай Карач. То бок, у адрозненні ад Зянона Станіславовича, у якога ёсць аўтарытэт, такая ўжо інстытуцыйная нібыта падтрымка беларуская традыцыйная. Людзі па тыпу Веранікі, Цапкала, ну, выносім зараз за дужкі, што яны прарасейскія, беларускай мовы там не ведаюць і заўсёды знаходзіліся на такіх сумнеўных пазіцыях. Хаця, зноў ж такі, на мой погляд, Цапкалы, яны нашмат менш прарасейскія, чым Бабарыка, якога ніхто не лічыць, блядь, расійскім агентам. Каго не запытаеш: о, блядь, Беларыка нацыяналіст беларускі, просто ахуительна. Цапкала нашмат больш беларусацэнтрычны быў заўсёды. Ён, прынамсі, не быў філіялам, блядь, расійскага нейкага праекту. Не кіраваў гэтым філіялам, як Бабарыка з Газпромбанка. Цапкала, ну, можна спрачацца, канешне, наконт яго ўнёску ў будаўніцтва парку высокіх тэхналогіяў. Але... Так. Мне тут аўтамадэрацыя падказвае, што наш хлопчык, блядь, хоча тайм-матч атрымаць. Походу, нельга гэтае слово казаць. Гэта мы асуджаем, і ў гэтым паведамленні не вялася гаворка пра каго-кольвіча, акрамя мужчыны патрыархальнага, які хацеў прыняць канстытуцыю, якая не пад жанчыну напісаная. Вось. Мы асуджаем.
Дарэчы, вы гэта таксама бачыце? Досыць забаўна, мне ўпершыню такое прыходзіць. Бачу ў церлісце аўтара каналу Кастусь 2.0. Што думаеце пра яго? Гэта я. Чэл, ты не пазнаў? Дык вось, Цапкала нашмат менш прарасійскі. Ён, дарэчы, з ПВТ быў выкінуты менавіта за тое, што ён пасраўся з нейкім спецслужбістам. То бок, ну, безумоўна, можна казаць пра такія цалковыя погляды, пра тое, што ён у МГИМО вучыўся, што ён, з самага пачатку трэба ўзгадаць, што Цапкала быў адным з каманды Лукашэнкі ў 94 годзе. Зрэшты, як і Лябедзька, як і Чалы, усе тыя людзі, якія не лічацца ў мейнстрыме прарасійскімі. Вось. Цапкале жылося вельмі добра ўсе гэтыя гады ў Беларусі, пакуль яму не пачалі перашкаджаць спецслужбы. То бок, на вялікі розум Валеру як бы зваліўся факт, што Беларусь гэта не Сінгапур, блядь. Так, мы асуджаем гвалт увогуле у любой яго форме. Наш хлопчык, пераставай пісаць гэту всялякую хуйню. Шкада, грошай не сабрала, так бы дакладна ўжо Піліпліцкая. Так, Піліпліцкая і елі калбаскі. Усё гэта пра GTA RP, вядома. Так што, ну, не ведаю, Вераніка Цапкала, вось я бабарыку на Маргінез паставіў, а Вераніка вось хай будзе Хатаскрай, таму што гэта чалавек, які ў палітыку пайшоў досыць позна. Я не ведаю, ці тут далей будзе Цапкала, вось пакуль што я разглядаю гэтую пазіцыю як і яе, і яе супруга. Гэта Хатаскрай. Я нагадаю, што можна яшчэ данаціць. Вось, данаціць можна замаўляць відэа, вам, здаецца, зараз паказвае правілы замовы відэа. Замаўляць можна не толькі відэа, вось можна такія церлісты замаўляць. Замаўляць можна гульні, але там ёсць нюансы, каму цікава, таксама могу патлумачыць. Фільмы пакуль што няма магчымасці замаўляць, але калі вам цікава было б, напрыклад, глядзець фільмы разам, то мы што-небудзь прыдумаем. Так, гэтага хуя я ўжо забыў, як клічуць, ну гэта вядома, тыпу агентура, гэта нават не прыхаваная, тое ж самае гэта, як бы, як яго там, Хрэнін, кіраўнік КДБ, Перцель. Не, калі КДБ, тады не, тады, канешне, гэта ў нас вядомы чалавек, все нормально, все як трэба. Як і Святлана Ціхановская. І Сергей Ціхановскі, яны ўсе свядомыя, выбітныя палітыкі. Так, гэта, здаецца, Чэлікс, анархіст, наколькі я памятаю. Я не памятаю, як яго клічуць. Наколькі я памятаю, ён анархіст. Ну, анархіст не можа быць нацыянальны. Гэта ўсё эклектыка, якая, безумоўна, характэрная для беларускай так званай апазіцыі, але, як Мікола Дзядок, якая характэрная для так званай апазіцыі нашай беларускай. Але, на мой погляд, калі ты тут як бы трэба, так бы мовіць, альбо шашачкі, альбо ехаць. Ось, таму нацыянальны ён не будзе, Хатаскрай таксама, не, хай будзе свядомы. Ну, калі без рофлаў, то гэтыя людзі
Вось гэты чалавек ідзе ў агентуру, а ціханаўскія застаюцца ў маргінезе. Азарова тады ў нацыянальных. Не, ўсё. Посторонняя скончылася на сёння. Праходзім абсалютна шчыра, сумленна і непадкупна. Дык а чаму б і Дабл-Ц не агентура? Як гэтая логіка працуе? Я з самага пачатку сказаў, я не лічу, што яны былі менавіта агентурай, што яны тыпу атрымлівалі грошы, што Ціханаўская там свядома атрымлівае грошы ад Крэмля там ці нейкіх спецслужбаў беларускіх. Гэта людзі, ну окей, тут можна насамрэч падумаць, тыпу наконт Ціханаўскага, можна яго там у агентуру запісаць. Гэта быў чалавек самастойны, які свой праект вёў аўтарскі. А Ціханаўская гэта не самастойная фігура ж. Так, чырачэнне у нас ідзе ў хатаскраі, хутчэй за ўсё. Хаця... Што ён рабіў да 20-го году? Ён увогуле недзе свяціўся? Чэрачэнне гэта не ён з партыі Шушкевіча? Чэрачэнь. З БДСМ. Ну то бок гэта партыя Шушкевіча. У 90-х жа быў БНФ, а хто не захацеў быць радыкальным нацыяналам, як Зянон Станіславович, яны пайшлі ў партыю Шушкевіча. Там, дарэчы, гэты быў Карпенка, здаецца, яго прозвішча, міністр унутраных справаў, якога забілі. Калі ты менавіта пра чэрашня, то ён увесь час ганяў у ЗБС. У ЗБС гэта студэнцтва беларускае. Гэта ж похуй. Ну, ён тады атрымліваецца не зусім хатаскрай, не зусім маргінез, не агентура, не быта. Тыпу, я не ведаю, наколькі можна лічыць людзей, якіх проста папрасілі альбо прымусілі быць кандыдатам у прэзідэнта, як спойлер. Наколькі адэкватна іх лічыць агентуры, улічваючы, што часта гэта проста халіф на час, он не вядзе нейкую, не атрымлівае там пастаянна нейкія гранты ахуительныя. А для чаго ён туды ганяў, я не ведаю, магчыма, як стукач КДБ. Складана. Не, хай ён застанецца хатаскрайнікам. Гэта Федута, здаецца. Федута. Федута. Пу-пу-пу, ён таксама сядзіць, дарэчы. Я думаю, я яго ў маргінез. Гэта ж, наколькі я ведаю, ён таксама былы лукашыст. Ось. Верка Сярдзюшка. Гэта хто? Гэта Верка Сярдзюшка. Так. Гэта я, так бы мовіць, літаральна я, Гайдукевіч. Гайдукевіч гэта агентура ў нас. Гэта, здаецца, цяперашні міністр адукацыі ў Беларусі.
Агентура. Ён адразу пасля 94-га стаў супраць хавайце добра. Ну гэта як чалы, як лябедька, адразу калі іх паслалі нахуй, яны сталі супраць. Ну, блядь, відавочна, што я табе яшчэ рабіць? Ты калі прафесійна займаешься палітыкай і больш ніхуя ў жыцці не ўмееш, табе трэба кудысьці прыстроіцца. Вось чалы найбольш таленавіты з гэтых людзей, ён прыстроіўся хаця б там спачатку, здаецца, ён у адміністрацыі прэзідэнта працаваў, як і Котаў. А потым ён сышоў увогуле ў журналістыку нейкую, вось на Тутбае ён вёў сваю перадачу фістинг на пальцах. Вось. А такія людзі, як Лябедька, Федута, яны вось проста былі посланыя нахуй. А навошта вы другую фотку Ціхановскай поставілі? Ну ладно. Блять, третью фотку Ціхановского ебануты. Так, Максим Жмац. Максим Жмац. Ну, гэта агентура, дарэчы. Это чистая агентура. Чалы абкан 1,5-40 разоў і атрымаеш 40 еўра. Так. У чым подвоха? Чалапкан? Что? Ой, осуждаю, блядь. Тихо, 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 тихо. Я вибачаюсь. Осуждаю гомофобию. Так, вертаемся. Ігорас Віхарковас. Ось, я спадзяюся, ён таксама будзе тут у гэтым шэрагу. Хаця у нас не пра літавіцкую палітыку. Так, Мария Колесникова. Жанчына з поглядамі расійскага ліберала, па сутнасці. Таму яна ў нас ідзе ў маргінез, улічваючы, што яна зараз у турме сядзіць. Калі б яна была на свабодзе, я б яе занёс у агентуру. Канапацкая, здаецца, калі я не памыляюся. Таму што сярэдняя порна-актрыса, яна дакладна так выглядае, я мог як бы пераблытаць, блядь, з Сашай Грэй, з Гілтикус. Моя любимая няня, так. Яе, я думаю, мы можем накіраваць, у прынцыпе, у Катаскрай. Катаскрай. А гэта Карач. Можаце, блядь, абассываць мяне і кідаць у мяне гэтыя анучы, блядь, абасраныя, але Карач я накірую свядома. Я не разумею абсалютна, за што яе абсіраюць усе навокал, блядь, з гэтым мемам пра дзе Карач там срач. Так, гэта, блядь, блядь, а як яго клічуць? Бля, я прогуглю, прям бачите.
Блять, гэта ж Прокоп'ев. Вось, накладна. Ну, я не ведаю. Маргінез. Хіба карач не грантаедка? А нават калі яна грантаедка, яна прынамсі ніякай шкоды не робіць. Я не ведаю канкрэтна, ці гэтае прыкрыццё грантаў неяк адбілася на яе дзейнасці, але саму дзейнасць я не магу ніяк асудзіць. Яна, здаецца, там займаецца нейкімі пытаннямі правоў жанчын, тыпу кейсамі, калі іх гвалтавалі, што я асуджаю. Гвалтаванне, не займаванне гэтымі справамі. Што гэта дрэннага-то? Яна запазняка, дарэчы. Екс. Чалавек, які, калі яшчэ вучыўся падчас каранавірусу ў БДУ, быў міністрам аховы здароўя. Цяпер ён, здаецца, нейкі губер у Гродна. Як яго клікалі? Каранік? Не Каранік. По-моему, Каранік яго клікалі. Ну, агентура, відавочна. Такая тыповая савецкая свінячая пыса. Гэта, блядь, агентура. Ну, тыпу без пытанняў абсалютна. Так, ну гэта я. Дзякуй, што вы таксама мяне ўключылі ў гэты тэст. Маргінез. Дэвід Лінч? Ну, светлай памяці, конечно. Але што ён тут робіць? Я не ведаю, як ён сюды потрапіў. Так, я выбачаюся, мне трэба адысці на хвілінку. Гэта Добравольскі. Правильно я адгадаў? Добравольскі ці не? Добровольскі. Не памятаю, пішу. Ну, у любым выпадку, гэта ж чэлік з офісу Святланы Ціханаўскай. Пойдзе ў агентуру. Яго не я дадаў. Дарэчы, калі хочаце, я магу агучыць аўтараў. Ну, калі аўтары гэтага хочуць. Ну, Team 4025 ужо сам спаліўся. Не, ну, блядь, я не буду твоё імя і прозвішча называць. Я пранікнейм. Так, ну, гэта калі без рофлаў, гэта не я. Гэта менавіта вось той самы Кастусь. Я не ведаю, што з ім зараз, спадзяюся, ўсё добра. Даўненька не было контенту. Ён у нас у нацыянальнай, канешне, ідзе. Калі я не памыляюся, ён нават у нейкіх баявых дзеяннях прымаў удзел. Грыгор'еў аўтар. Усё зразумела, аўтары агентура. Так. Аўтары гэта людзі, якія ў катэгорыі патрапіў зараз знаходзяцца. Яны фармавалі гэты тэст.
Текс. Хто у нас тут далей? Жанчына, якая прыняла сваё цело, наколькі я памятаю. Я не памятаю, як яго... Як яго звалі гэтага жанчыну. Я не ведаю, просто нейкая бессэнсоўная хуйня. Маргінез. Свіновіч. Чалавек, які адсядзеў за... Я не памятаю, ці ён даваў на руку, ці браў. Ад гэтага можа змяніцца маё стаўленне да яго, але гэта чалавек, які прасоўваў і прасоўвае, працягвае прасоўваць санкцыі на Беларусь, таму ідзе нахуй. Я не ведаю, наколькі ён агентура, але маргінез ён дакладна. Лебедька гэта дакладна агентура. Дакумент у сетцы вісіць аб яго супрацоўніцтве з КДБ. Агент Раймон. Лукашенко у нас, безумоўна, на самую высокую пазіцыю ідзе. Агентура, я не памятаю, як яе клічуць. Яна сядзела на перадачы з Азаровым і просто адкрыта несла хуйню тыпу аля там як гэта прапагандыстка расійская гэта інфаармянскага паходжання. Мартынову я ведаю, што гэта... Ну, дакладней, я не ведаю прозвішча, не памятаў, але я ведаю, хто гэта. Яе быў стрым з Михаілам Капітальным. Я не сумняваюся, я просто зараз убачыў гэтую хуйню чалавек рыба, блядь. Пиздец. Я думаў, што... Чакайце, я думаў, што гэта Пракоп'еў. Пытаннічкі. Дык вось, яна там... Не Скабеева, блин. Як гэтую прапагандыстку расійскую клічуць? Яе, здаецца, на Ян. Канчаецца прозвішча. Секунду. Симоньян, вось, правильно мне подказваюць. Яна аля Симоньян распавядала пра тое, што калі прыйдуць людзі тыпу Зянона Пазняка да ўлады, пачнуць люстраваць праплачаную хуйню тыпу яе, і яна вельмі гэтым была занепакоена. Некаторыя людзі, яны, ну, нават не хаваюцца, і не трэба ў нашай гэтай тусовачцы ні ад кого хавацца. Все роўна людзі праз 2 тыдні, блядь, забудуць, што яна казала, што яна рабіла. Можна любую хуйню, можна прадаваць пашпарты, блядь, новай Беларусі будучыні. Можна небачныя экіпы, блядь, дасылаць па пошце. Все нормально. Текс. Марзалюк. Я думаю, ён у нас пойдзе ў гэта скрай. На жаль. У чалавека быў патэнцыял, але ў пэўны момант ён проста зассаў. Неяк выказвацца. Абраў лёгкі шлях. У прынцыпе, добрае ілюстраванне таго, во што ператвараецца нават нейкі чалавек з якасным прыродным імпульсам, калі ён дастаткова доўга жыве ў БССР.
Якби усе там будуць, там дзе Марзалюк зараз. То бок ты альбо смокчаш хуй і проста церпіш, альбо прымаеш правілы гульні і робіш ты Марзалюком. Так гэта зараз працуе. Саннікаў гэта адзін з тых чэлікаў, якія людзей у 10-м годзе на плошчы выводзіў. Гэта у нас ідзе агентура. Па-мойму, ён, дарэчы, распавядаў у інтэрв'ю на жыццё Маліна, як ён у Маскву ездзіў дамаўляцца. Зноў ж такі, ніхто не хаваецца. Бабараедка, стары імбірцыл. Гэта не Саннікаў? Та похуй, блядь, і ў іх адно ебало. Хочу сказаць, што гэта Саннікаў. Я не ведаю, я іх не адрозніваю. Ладно, гэта я ведаю хто. Это нацыянальны, конечно. Гэта мы сюды. Міленкевич, так, Міленкевич, стары імбіцыл. Гэта як яго клічуць? Ён пісаў кніжкі пра 90-е гады ў Беларусі. Навумчык, так. Вось. Яго я ведаю. Ён базовы, досыць базовы. Да не гэты, не той, што ўнізе, а той, якога я ўверх. Да-да, вам не бачна просто. Так зараз выглядае плот з нацыянальнымі людзьмі. Павэй, павэт. Павэта я ведаю, але ён таксама быў просто звычайным правакатарам. Ну, дарэчы, наконт Некляева, я не веру, што ён свядома прасоўваў нейкія наратывы шкодныя. Я думаю, што ўсё ж такі ён усвядомы ў нас патрапіць, нягледзячы на тое, што ягоная палітычная кар'ера у мяне выклікае досыць шмат пытанняў. Яго і збілі найбольш, ну окей, дасягненне вялікае. Так, гэта я не ведаю хто. Вайб педафіла нейкага, то я асуджаю. Хай патрапіць трошачкі. Я выбачаюсь, калі гэта нейкі вядомы змагар за свабоду. Пачобут, блядь. Здаецца, гэта нейкі базовы чэлік. Я просто ў гэтую катэгорыю накіроўваю ўсіх, каго я альбо не ведаю, альбо не ведаю, куды іх размеркаваць. Не, вы... без негатыву, так мовіць. Гэта поляк, дакладна, гэта ж той грамадзянін Польшчы, якога трымаюць у вязніцы. Я просто не ведаю нічога пра ягоную палітычную дзейнасць, таму хай будзе тут. Трэба просто з гэтага спісу, я не хачу, каб гэта выглядала, быццам я яго на самую нізкую пазіцыю паставіў. Вось гэты лішні персанаж. Як яе, блядь, залупа ёбаная. Мы яе просто ў маргінез закінем. Так, наступны гэта у нас СРН. Беспасрэдна. Гэта маргінез. Можаш колер тырву змяніць на белы. Навошта? Каб усе бачылі, што я белы паляк? Чалавек рыба. Пракоп'ев. Ты маргінез, безумоўна. Піша, не ён пиздец свядомы. Хто пачобут? Інфасотка? А чым ён займаўся, скажыце мне?
Знаешь, чувство будто забуксовал, где-то свернул не туда, и путь стал замысловатый. Ты знаешь, чувство будто забуксовал, где-то Я тут трошки забуксовал на Поджобусе. знаешь, чувство будто забуксовал, где-то свернул не туда, и путь стал замысловатый. Ты знаешь, чувство будто забуксовал, где-то свернул не туда, и путь стал Чоловік риба у нас ідзе у катэгорыю маргінез. Я не разумею гэтага феномену Прокоп'ева. У яго была парачка цікавых выпускаў на ягоным гэтым нібыта радыё, такой атмасферы нібыта 50-х гадоў. Але па-за гэтым просто гэта нават не папулізм. У мяне такое адчуванне, нібыта ён сам насамрэч думае, што ён прасоўвае нейкія вельмі канструктыўныя важныя месаджы, але ён як бы рыба, і ён не можа сам зразумець ступеню сваёй не тое каб некампетэнтнасці, а просто гэтай рыбнасці. Саюз палякаў. Канкрэтна чым ён займаўся? Што ён рабіў? Ён журналіст быў ці што? Знаешь, чувство будто забуксовал, где-то свернул не туда, и путь стал замысловатый. Ты знаешь, чувство будто забуксовал, где-то свернул не туда, и путь стал замысловатый. Был пшеком. Знаешь, чувство будто забуксовал, где-то свернул не туда, и путь стал замысловатый. Романчук, галоўны беларускі лібертарыянец па-за палітыкай. Ён у нас будзе гэта з краем, нягледзячы на тое, што я... Ну, мне похуй, што яго там вінавацілі ў тым, што ён зліў 10-й год, блядь, не было чаго зліваць. У яго досыць талковыя погляды на эканоміку, а пра палітыку ён амаль ніяк не выказваецца. Вось таму будзе гэта з край. Блять, я просто хуею з ваших паведамленняў, блять. Саюз палякаў быў пшэкам, адправіўся ў турму. Гэта, блять, палова нахуй людзей, якія там сядзяць. Палова, блять, тыпу дасягненняў беларускай апазіцыі, што іх пиздзілі і іх пасадзілі потым у выніку. Шумка двух тесей, блять. Ой, блять, ну ты долбоёб, просто пиздец. Некая поло 85%. Окей. Важное удакладненне. Хочаш сказаць, атрымаць пізды гэта не дасягненне? Насамрэч, беларусам яшчэ доўга прыйдзецца звыкацца да думкі, што людзей, які ўсе гэтыя гады выходзілі на гэтыя пратэсты, іх максімум у нейкім артыкуле проста праз коску пералічыць. На гэтым скончыцца іх унёсак. Прытым, што да людзей я да гэтых не маю ніякіх прэтэнзіяў. Гэта часта шчырыя і у пэўных умовах маглі быць карысныя для нацыі людзі. Але яны былі проста выкарыстаныя, таму што прызнаёмасць сваю яны не змаглі ўбачыць у людзях, якія іх вялі на гэтыя правакацыі, не змаглі у іх убачыць праславутую агентуру. Пашкодзіў дубінкі сваім целам, колькі дзіўных навін рыхтуе гэты свет для самай дарослай нацыі. Капітан Брыло, прывет, як табе церліст? Здароў, капітан. Ну, неблагі, насамрэч, неблагі. Як для церлісту можаш ацаніць катэгорыі, якія ў нас атрымліваюцца. Ну, дакладней, размеркаванне па гэтых катэгорыях. Я нічога не змяняў, нічога стрэлачкамі, блядь, не пераносіў. Таму што я забуксую і зайду не туды, калі пачну нешта такое рабіць.
Але добрая праца, насамрэч. Асабліва мне падабаюцца вось фоткі, якія вы падабралі такім людзям, альбо я нават не ведаю, да якога віду адносіцца чалавек-рыба. Ну, вядома, усе людзі гэта рыбы з эвалюцыйнага пункту гледжання, але гэта чалавек-рыба, які архаічныя такія рысы ў сабе захаваў. Напрыклад, вочы. Як забыць барадатага чала самага першага шаўроў? А ты просто зайздросціш, што іх піздзілі. Безумоўна. Я належу да непізджанага пакалення. І ў арміі не служыў, і ў турме не сядзеў. Атрымліваецца, не беларус. Але то не я. Тэкс. Наступны гэта ў нас не бачна нацыянальных людзей. Я не магу зрабіць так, каб вам было ўсіх бачна. Хаця зараз можна паспрабаваць. Не, ніхуя. Не, тады я нічога не буду бачыць. Карацей, ну... Неважна. Калі нам гэтая катэгорыя спатрэбіцца, вы ўсё ўбачыце. Дык гэта ж не Шаўроў, ці гэта яго аднапразвішчнік. Ты хоць у ЛГ агурак з рук смактаў? Агурак? Я ўсяго толькі былы прадстаўнік залатой моладзі. Вось, беларускай. Таму можна сказаць, што я смактаў, але не агуркі, а грошыкі. На пэўным этапе свайго жыцця. Ой, меў на ўвазе першага з свядомых. А гэта сын Трампа. Так. А як гэтага чэліка клікалі? Ён, здаецца, таксама быў на выбарах у 2020 годзе. Рымашэўскі. Гэта мне ці каму? Чаму Кац так нізка? Кац так нізка, таму што Кац гэта пахмелле на польскай мове. Я просто лічу, што трэба усіх, і Бог пазнае сваіх. Ну вось. Песня, дарэчы, намякае, чаму Кац так нізка. Карацей, не ведаю, хто гэта. Як яго клічуць? Я быў, дарэчы, на сустрэчы з ім у Кракаве. Ён стараўся адказваць на пытанні па-беларуску увесь час, калі яму задавалі іх па-беларуску, але калі я задаў сваё пра люстрацыі, ён перайшоў цалкам на расійскую мову, і больш ніводнага беларускага слова не было пачута ў той вечар. Васяш, блядь. Як яго клікалі, блядь. Ён яшчэ записываў зварот на Новы год у мінулым годзе, ці казаў пра тое, што мы пераможцы ў вялікай айчыннай вайне. Сахаты, блядь, ясна, ці нахуй. Кабанчук, які нахуй Кабанчук, блядь. Хуй Смакчук. Сахашчык, вось, так. А я думаў, пачакайце, я думаў, што вось гэта Сахашчык.
Альбо вось гэта саха, ладно. Да сахашчак маргінез звычайны. Зянон Станіславович, ён праз пэўны час лічыў, што ён зможа праз яго нібыта свайго чалавека увесці ў так званы аб'яднаны пераходны кабінет. Нешта пайшло не так. Так, ну гэта, здаецца, Санніку, правильно? Вось вы паглядзіце, блядь, ну гэта ж адно ебала. Што вы ад мяне хочаце, як іх можна адрозніць? Хай будзе ў агентуры. Гэта здаецца... Блін, я ведаю, хто гэта. Гэта такі чэлік, хрысціянскі кансерватар. Але як яго прозвішча было? Северынец, так, правильно. Ну, гэта нацыянальны, конечно. Ось я сюды яго размяркую. Яго, наколькі я ведаю, таксама кэнселілі у беларускіх СМІ, таму што ён супраць ЛГБТ там меў смеласць нешта выказваць, што я безумоўна асуджаю, гомафобію і так далей. У маргінеза сёння экзамен з беларускай палітыкі. Так, у мяне сёння экзамен з беларускай палітыкі. У тваёй маці сёння экзамен фізкультуры. Так ужо атрымліваецца. Гэта у нас... Хто? Гэта у нас хто? Статкевіч. Статкевіч гэта былы беларускі афіцэр. Мне здаецца, я чытаў гісторыю пра тое, як ён азаронку старэйшаму пысу начысціў. Просто прыйшоў, запытаў, тыпу, гэта азаронак? Так, і паебало. Там, ну, не ведаю, прынамсі свядомы. Трэба экзамен па байцах ПКК ды БДК. Гэты экзамен я прыебу па нулях. Нават улічваючы, што я ўсіх гэтых людзей вельмі паважаю. Памяць пра герояў гэта не да мяне, на жаль. Не да мяне, таму што я магу максімум там самых вядомых запомніць, тыпу там Брэста, Літвіна. Гэта з памерлых. З жывых там гэтага Гену. Якая была мянушка у камандзіра? Ёсць мянушка камандзіра, Ліст, ці як яго? Кіт, вось, Кіт. Лахвіч таксама. Так, Лахвіч і гэты былы мент, як яго? Які яшчэ блёгіцтва здымаў на фоне чырвонага савецкага сцягу. Гэта ЙКМ, так, гэта ён. Так, стоп, нет. Я не змагу паказаць ЙКМ, на жаль. Янкі таксама ведаю. Мне калі сказаць, узгадаць нейкае прозвішча у размове, то я, безумоўна, магу узгадаць там самых вядомых. Але так вось кандачка пералічыць для мяне складана. Івонка Сурвіла. Свядомы.
Не магу нацыянальна яе размеркаваць, таму што яна вось паддалася на гэтую авантуру з так званай новай апазіцыяй. Кажа, што пазняк нічога не разумее. Ну, я да гэтага без разумення стаўлюся. Дарэчы, Маджахет сябе беларусам называў. Ну, мы ўжо тут неаднаразова на гэтым канале абмяркоўвалі пытанне нацыяналізму і прыйшлі да высновы, што нацыяналізм і гендерная тэорыя нічым не адрозніваюцца. Што нацыя, што гендер. Лічыце сябе кім хочаце, мне похуй. Цяпер на гэта глядзяць бацькі Маргінеза і я. На што? Цікава, дзе ж апынецца пазняк у Новаполацку. Не! Тэкс. Што ж, наступны ў нас... О, гэта. Гэта Вуйчыч? Ну, я не ведаю, ну выглядае як база, канешне, але я асуджаю. Ну, хай будзе свядомы. Па ім не скажаш, што ён не задумваецца пра палітыку. Якія ў цябе думкі наконт Джо пытання, што? Я не разумею. Павел Усов, что там написано? Литвинизм Беларусь? Лодь? 3-12? Ну, это некая база. О равно ил. Я не ведаю, што гэта за пытанне. Тое пытанне, пра якое Карл Маркс пісаў? Ці што, я не разумею. Я асуджаю антысемітызм. Не іранічна. Так, гэта, дарэчы, я не памятаю, як яе клічуць. Яна ў нейкіх контрах, здаецца, знаходзіцца нават з гэтымі ўсімі бондаровымі і іншымі яскравымі персанажамі з беларускага маргінезу, але яна у нас будзе хатаскраем, я думаю. Вераніца гэта дакладна хатаскрай. Ну так, я вось падобным чынам лічу. Так, Карл Маркс, таксама частка пытання. Частка якога пытання? Ну, я разумею, што Twitch не дазваляе сфармуляваць сваю думку так, каб усім было ўсё зразумела, але я не магу адказваць на пытанне, якое не сфармулявана. Вячорка, дарэчы, мне казалі, што ён схуднеў апошнім часам, але ён у нас будзе агентурай. Гэта хто? Я не ведаю, ён патрапляе сюды. Шчыгельскі часамі умнеўныя усялякія справы прасоўвае, часамі базавыя. Я не ведаю, ну хай будзе свядомы. Дакладна не хатаскрай і не маргінез, я ўжо не кажу пра агентуру. Гэта бацька Вячоркі, хто? Шчыгельскі? Ого, ніхуя сабе. Так, Пазняк, ну... Типу... Вы ведаеце, на які канал прыйшлі. Я галоўны амбасадор Зянона Пазняка сярод моладзі, сярод маргінезу. Вы, чорка, а мне 15 гранд чизбургераў даражэй за радзіму. Да я думаю, ён хоча адразу 2, так бы мовіць.
не ведаю, дзіўны чалавек. З аднаго боку ён, калі ў арміі прысягу даваў, ён крычаў «Жыве Беларусь». З іншага боку гэта дызайнер усёй гэтай папазіцыйнай тусоўкі беларускай з інфапоінтам, з гэтымі грантамі ўсімі. Я думаю, ён проста ў пэўны момант свайго жыцця зрабіў выбар, падобны на той, пра які я казаў раней, што не трэба сядзець і хлябаць з лужы, але ён проста мае нейкі іншы маральны арыентыр. Блядь, у яго бацька адзін са стваральнікаў БНФ, адзін з тых людзей, якія раскалолі БНФ, адкрылі для сябе вялікую таямніцу. Гэта адзін з тых людзей, якія пагадзіліся на заходнія гранты і вырашылі раскалоць партыю. Вось там пэўная частка пайшла з Венцуком, а людзі тыпу там Быкова, хто там з імі быў яшчэ, яны засталіся з Пазняком. Зразумела, што ён быў адным са стваральнікаў, але ён быў адным з тых, хто гэтую партыю прадаў. Ну і апошняя асоба. Знак, здаецца. Я думаю, ён там жа дзесь бабарыка ў нас будзе. Ось такі ў нас тир-ліст. Это не національные люди, это авентура. Это люди, які скомпроментувалися би. Это маргінець, які зайшли в